ж у руках, акрамя пісуна, пакуль нічога не трымаў. Як ён будзе ўпраўляцца з тым мячом ці з дзідай? У дружыне навучаць, абы слухаўся сотніка, апусціў лужку у міску хвёдар. Досыць, угаманіцеся, зубашчыры, прыкрыкнула маці на старэйшых сыноў, падаючы на стол свежыя кавалкі хлеба, даючы на стол свежыя кавалкі хлеба. Хопіць кпіць з брата, бацькі няма, дык распусцілі языкі. Яна
возвращении Ньомана, звичайно, жвавая и галаслівая Мариля зараз мела заклопочений взгляд, дзявочыя вочы сумна зірнулі на Васіля. «Я ненадоўга сёння, Васілька», – прамовіла ціха дзяўчына, як толькі хлопец параўняўся і павітаўся з ёю. «Штосьці здарылася, моя светлая зорачка», – насцеражыўся Васіль. «Браты прыехалі з міндоўгага войска дамоў на пабыўку. Баюся, каб яны штосьці не прачулі пра нашае з табой, Васілька, спатканні», – ціха патлумачыла Марыля. «Браты мае надта строгія, лічаць, што дзяўчына не павінна сустракацца хлопцамі да вяселля. Так што нейкі час мы не будзем бачыцца, Люба, датуль, пакуль браты не паедуць назад у войска». Павярнуўшыся, закаханая пара прыйшла да сіняватых вечаровых рачных водаў і паволі рушыла ўздоўж Ньомана. Васіль сумна азірнуўся нябесны абсяг. Пачынала жарэць. Сонца ўжо схавалася за далёкім лесам, падпаліўшы навакольную прастору агністай чырванню. З блізкага падлеску да іх выплываў сівы туман. «У мяне таксама, Марылька, непрыемныя навіны», – перавёўшы позірк на Любую, цяжка ўздыхнуў хлопец. «Бацька хоча паслаць мяне ў Новгародак на службу да князя. Кажуць, праўда, што той добра плаціць сваім дружыннікам. Пачакаеш, пакуль я на службы здабуду набытку, каб даслаць да цябе сватоў». Спыніўшыся на беразе рэчкі, пяшчотна ўзяў Васіль Любую за тонкую руку. «Каб была моя воля, я б чакала цябе, Васілька, усё жыццё